Вы мне сказалі, таму што мы стартуем. Канал «Народная Грамада» вітае, мы ўжо стартанулі. Также канал «Осторожно, вирус» и И канал, я самый скромный, канал Вячеслав Сикора. Вячаслаў Сікора з намі, таксама мой сябра Віталь. Канал «Осторожно, вирус», расійскай будзем казаць. Вітаем, спадарства. Пачну, напэўна, я на правах дзяўчынкі, праўда? Мяне завуць Хелен Мінская, я з'яўляюся пастаяннай упаўнаважанай прадстаўніцай каманды Мікалая Статкевіча, партыі «Народная Грамада» ва Украіне. І сёння мы вядзем сваю прамую трансляцыю з прапускнога пункту Даманава. Мы далучыліся да акцыі Хочу салідарнасці сразу з же Беларуссю. извиниться, если есть наводки у меня на канале, потому что мы выходим, все это дело подключали через инвертор питания от аккумулятора машины. И, честно говоря, это первый наш такой опыт, и может быть наводки на звук. Ребята, извините, но полевые условия, вы сами все понимаете. Магчыма, я пакуль не бачу гледачоў на сваім канале, а я спадзяюся, што трансляцыя ідзе, хто-небудзь зайдзіце на «Народную Грамаду», паглядзіце, што там адбываецца. Але ў любым выпадку мы зараз на канале «Осторожно, вирус», і мы ўжо ў эфіры. Я ўсіх вітаю. Мы рады чуваць, бачыць усіх, хто прысутнічае сёння на акцыі. Я дадаю слова сваім сябрам. Віталь, табе слова. А, вот так вот, значит, да? Так. А я, знаешь, такой, я дам слово Сикоре. Не, я, конечно, делать этого не буду, это будет обычный пинг-понг, а у нас в пинг-понг играет только один человек, и мы знаем какой, да, правда? Правда, Слав? Вот. И этот человек сегодня сделал непоправимую вещь. Непоправимую вещь, потому что мы собрались здесь на вот этом пропускном пункте сделать свою акцию, но почему-то было объявлено, что якобы какое-то отношение к нашей акции имеет Павел Латушко. Вот, так я хочу Павлу передать привет, вот, и сказать такую вещь. Павел, мы не принимаем участие в вашей акции. Причина очень простая. Мы не согласны перекрывать дорогу на 10 минут в день. Извините, это, на мой взгляд, то же самое, как когда-то было с выходами. Вместо выходов до победы вы призывали домой. Поэтому я не вижу смысла в такой акции. А вы как, Вячеслав? Даже на 10 минут никто не даст перекрыть дорогу. Даже на 5 никто не даст перекрыть дорогу. Где вообще эти правила? Может, в Польше есть? Может, на Польшу они распространяются. Но в Украине точно можно просто прямо получить волшебного пенделя и оказаться на белорусской территории. Я хацела бы дадаць ад сябе, як ад арганізатара акцыі ва Украіне, што, па-першае, гэта вельмі небяспечная сітуацыя, таму што проста стаць мы не можам на дарогу. Гэта, па-першае, небяспечна, таму што тут ходзяць вельмі вялікія машыны, і пад пагрозу жыццю людзей ставіць мы не гатовыя. І, па-другое, сагласаванне ва Украіне такога характару акцыі, яно не прынята. І мы лічым, што калі ўжо ладзіць акцыю глобальна, яна павінна насіць нейкі мэтавы характар, а не лакальна на 10 хвілінаў проста для карцінкі. Мы выходзім не для карцінкі, у нас ёсць пэўнае патрабаванне, у нас ёсць пэўныя мэты, якія мы павінны дасягнуць. Таму И первое из них — это освобождение все-таки политических заключенных. Палітзняволеныя, мы роўна з-за гэтага ладзім акцыі, таму што самае галоўнае, што нашы людзі знаходзяцца ў небяспецы. Мы бачым велічэзную колькасць затрыманняў. Людзі даходзяць да такога стану, калі яны гатовыя проста ўжо спыніць сваё жыццё рознымі спосабамі, і у нас ёсць ужо летальныя выпадкі, на жаль. Таму галоўная мэта нашых акцый — гэта вызваленне палітвязняў і прыпыненне таго генацыду, якой адбываецца ў Беларусі. Таму мы заклікаем арганізатараў нашых суседніх краінаў, калі ласка, прапануйце акцыі, якія будуць несці сэнс у сабе і яны будуць якасныя. Мы, напрыклад, замаўляем пра тое, што каб вызваліць хутчэй палітвязняў, неабходна ўвесці дадаткова яшчэ санкцыі і пасіліць ціск на дыктатарскі рэжым. Для того, каб не было рэсурсу плаціць сілавым структурам велічэзныя кошты і утрымліваць людзей у няволі. Гэта галоўнае. Мы таксама з свайго боку ва Ўкраіне заклікаем украінскія ўлады зрабіць усё магчымае, каб прыпыніўся гандаль з Беларусю, таму што мы чуем, што ён не проста не прыпыніўся, а ён павялічыўся за ўвесь час пратэстаў, які адбываюцца ў Беларусі. І кожная грыўня зараз накіроўваецца на сілавыя структуры ў Беларусі, якія не даюць нам магчымасці вызваліць нашу краіну ад міжнароднага тэрарысту. Таму, калі ласка, давайте будзем ладзіць акцыі якасныя. Мы сёння стаім на прапускным пункце Даманова, і першае патрабаванне наше — пасіліць санкцыі для вызвалення нашых палітычных зняволеных, каб мы не страчалі жыццё людзей. Па-другое, мы просім правесці судовыя Уладу справы. Украины мы просим, Уладу чтобы Украіны, они, да. безумоўна. Уладу Украіны вызнаць злачынны рэжым тэрарыстычным, паколькі было парушана міжнароднае права, быў захоплены міжнародны самалёт, было зачынена міжнароднае пространство для палётаў. Таму таксама мы просім хутчэй разглядзець гэтае пытанне, прыпыніць тэрор у Беларусі, вызнаць Лукашэнку міжнародным тэрарыстам, а яго злачынны рэжым тэрарыстычным. У нас ёсць таксама патрабаванні, просьбы прыпыніць гандаль, спыніць кошты ў Беларусь. І, канешне, зрабіць усё магчымае, каб ніхто не чакаў трыгераў для ўведзення санкцыяў, а вводзіў іх тэрмінова і неадкладна, не чакаючы нейкага прыводу для того, каб разглядаць наступнае пытанне і наступны пакет. Мы заклікаем Еўразвязок як можна хутчэй увесці чацвёрты і пяты пакет санкцый, пакуль не загінулі людзі ў Беларусі. Дзякуй, перадаю слова нашым хлопцам. Ну, как вы поняли, Пал Палыч, пожалуйста, не надо присваивать нашу акцию себе. Мы здесь вышли за совершенно другие ценности. И 10-минутное блокирование дороги мы не поддерживаем. Для картинки. Если бы вы блокировали дороги, ну, на постоянной основе, если бы вы договорились с властями, то мы поддержали бы эту акцию. Но мы выходим с теми вещами, вот, о которых сейчас сказала Хелена Минская. И, пожалуйста, не надо делать так и присваивать себе то, что делаете не вы. Это не вы нам помогли эту акцию сделать, это люди Беларуси нам помогли эту акцию сделать. Беларусы замежжа. Беларусы замежжа таксама маюць дачыненне да гэтай акцыі. А НАУ і вы, Пал Палыч, ніякога дачынення да гэтага не маеце. Поэтому мы будем выходить каждый день в стримы отсюда. Я все-таки буду больше на белорусскую переходить. Будем заклікаць улады Украины и улады Еўразвязу на тое, каб яны уводзілі найбольш ёмкія санкцыі, каб яны узмацнілі ціск на ўладу Беларусі, каб былі освобождены палітзняволеныя нашай роднай краіны. Давайте называть слово своими именами. Никакой улады в Беларуси нема. Есть преступный режим. Да, извиняюсь. Да, вы правильно меня, Вячеслав, поправили, извините. Да, хунта. Вот, мне просто довольно-таки сложно разговаривать на белорусском языке, потому что у меня мало практики. Але у тебя добра атрымліваецца, мне падабаецца. Спасибо большое. Ребят, вообще, честно, вот здесь, смотрите, мы пока что сделали такую инсталляцию, где есть политические заключенные, вот, где есть разные флаги, вот, и в действительности завтра это еще добавится, и мы будем завтра, да, целый день рисовать, вечером будет интересно, мы вам все это покажем, и будем в действительности просить у украинского правительства, у евросоюзовского правительства не оставаться безудельными в том, что наши люди сидят, наши друзья сидят. Мы просим сделать так, чтобы их освободили. Любыми способами, ну. Но ад сябе яшчэ як ад арганізатара данной акцыі я бы хацела дадаць, што я абсалютна не залежу ад кагосьці. Гэта наша прыватнае узгадненне з маімі сябрамі, які сёння вы бачыце тут. Мы будзем стаяць да выканання нашых патрабаванняў. Мы не залежым ні ад каго. Ніхто нам не кажа, што мы павінны пачаць акцыю або спыніць акцыю. Сёння мы прыехалі на прапускны пункт Даманова, і мы накіруем ліст уладам Украіны з прапановамі, якія, мы мяркуем, будуць якаснымі. І я сёння заклікаю людзей, якія лічаць, што выключна мяжа з Беларуссю ёсць прыклад выйсці і замовіць сваё гучнае слова, сябры, гэта не так. Амаль у кожнай краіне знаходзіцца амбасада Беларусі. Калі у вас няма мяжы з Беларуссю, вы можете выйсці да амбасады і падтрымаць нашы акцыі і замовіць роўна тое, аб чым мы так гучна крычым астатні год. Прыпыніць генацыд у Беларусі і нарэшце вызваліць нашых палітычных зняволеных праз ціск на міжнароднага тэрарыста і на яго злачынны тэрарыстычны рэжым. Что? Не хочешь ничего сказать? Раз, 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 два. Что, я хочу сказать, але ж думаю, што трэба прыпыняць уже не толькі Пал Палычу і астатнім гэтую гульню масавікоў-зацейнікаў. Трэба нешта пераходзіць на нейкія сур'ёзныя рэчы. Мне вельмі не падабаецца, што Пал Палыч, будучы калісьці міністрам культуры, ладзіць акцыі масавіка-зацейніка ўзроўня дзіцячага садика. Што гэта за на 10 хвілін давайте станем на дарозе і зробім фоткі? А сёння была прапанова сесці на дарогу. Мы Сесці. сказалі, што у нас даволі такі шмат людзей ужо сядзіць, І і мы не гатовыя дадавацца. Прогучала такая фраза «Дзеля картинки». Мы что, змагаемся за лёсы палітвязняў дзеля картинки? Хтосьці на гэтым атрымлівае грошы ці што? Мы что, а яны там сядзяць дзеля картинки? Загібаюць, гінуць людзі дзеля картинки? Гэта фэйкавыя новости. Гэтым можа толькі пахвастацца БТ і расійская прапаганда. Мы, я асабіста, Вячеслав Сікора, я так думаю, што і Вірус, і Хелен Мінская, мы жывем тут і вымушаны былі з'ехаць з Беларусі не дзеля картинки. І працуем, і жывем, і змагаемся мы тут не дзеля картинки. Ну что? Что еще скажем? Я Завтра хотела скажем, бы да. да, дадаць, што акцыю мы толькі распачалі сёння, і, канешне, яна будзе пашырвацца. У нас шмат яшчэ матэрыялу, якія мы з задавальненнем размясцім, каб прыцягнуць увагу да Беларусі. І я нагадваю кожнаму з вас, зараз гарантыі бяспекі, на жаль, надаць ніхто нам не можа. Я вельмі цаную і каштую мой народ, і я не гатова яго аддаваць на расцерзанне гэтаму тэрарысту. І таму мы намагаемся рабіць усё магчымае, каб прыпыніць гэты гвалт у Беларусі. Беларусы, шаноўныя, любімыя, трымайцеся, калі ласка, мы вас чуем, мы за вас крычым у кожным куточку свету. Кожны дзень падымаецца БЧБ сцяг, наш любімы, наш родны герб Пагоня. Мы за вас будзем крычаць і намагацца, каб ніхто з вас больш не пастраждаў. Шчыра дзякую. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве вечна і славься Украіна! Героям слава! Дзякуй шчыры, Украіна, што прыняла нас і так годна дазволіла правесці акцыю абсалютна без праблем. І я нам жадаю, каб мы і ў Менску, і па ўсёй Беларусі маглі ладзіць з такой лёгкасцю акцыі, абсалютна без усялякіх пераследаў, пагроз і ўсяго рэшты. Вы бачыце, мы усміхаемся, таму што мы не боимся. Чтобы все поняли, мы на эту акцию, каждый из нас проехал не менее 500 километров. Поэтому мы в один момент все созвонились и решили, что мы едем. Мы выходим, как Мы Рома выходим, да, Бондаренко. как Рома Бондаренко. И, честно говоря, мы чуть-чуть оборзели, когда увидели, что Пал Палыч почему-то нас решил к себе он реально думал, что мы промолчим? Мы не будем мы не з молчать. Катэгорыі людзей. Мы вольныя людзі, мы кажам тое, што мы думаем і мяркуем. Да, тем более я не могу не сказать спасибо тем людям, которые нам помогают эту акцию провести. Это просто, ребята, вы молодцы. Да, шчыра дзякуй, нас дыяспоры вельмі падтрымалі. Просто зараз ужо ўначы не бачна, што тут адбываецца на пляцоўке. У нас ёсць намёты, у нас ёсць велічэзны тэнт, мы маем і ежу, ўсё рэшта, таму да, Мы маем рацию. Мы маем рацыю, мы маем шыкоўных сяброў, якія проста імгненна адгукнуліся на наш заклік дапамагчы. І шчыра кажу, вось той год, напэўна, якой мы працуем ва Ўкраіне, ён адзін з самых памятных будзе ў нашым жыцці. Конечно. Ну, во всяком случае, детям точно будем рассказывать. Поэтому, ребят, жыве Беларусь, Жыве вечна. Слава Украине. Героям слава. И в любом случае мы победим. Абавязкова. До З вами свидания. была Хелен Мінская. И вирус. Ну і Слава Сікора, якой зараз ззаду. Тут, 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 тут! Прабачце, будзь ласка. Ура! І стрым тоже! Стоп, Лука! Стоп, Лука, глядзім каналы беларускія пра Беларусь і распаўсюджваем, дадаем падабаечкі і не забываем пакідаць каментары. Мы вас любім і